Студэнт Брэсцкага тэхнічнага універсітэта Антон Любахінец з самага дзяцінства марыў прынесці карысць грамадству. Яшчэ старшакласнікам ён пачаў распрацоўваць праект па выратаванні тых, хто тоне. Каля паўгода таму ідэю дапамаглі ўдасканаліць выкладчыкі універсітэта. Сёння праект пад назвай «Іна», названы ў гонар рымскай багіні, якая дапамагала маракам, ужо стаў прызёрам конкурсу «100 ідэй для Беларусі». Схема працы стартапа даволі цікавая. Гэта звычайны бранзалет на руку, які выдаецца пастаяльцу гасцініцы на курорце. Але цяпер ён зможа выратаваць жыццё человека. Я предлагаю оснастить этот браслет GPS-трекером NFC-модулем для того, чтобы он смог с помощью него открывать номера, например, да, чтобы с собой ключи не таскать вечно. А второе – это GPS-трекер для того, чтобы если вдруг он попал в какую-то чрезвычайную ситуацию на воде, да, его там отнесло волной, либо еще что-нибудь, он нажимает на кнопку на этом браслете, вылетает квадрокоптер и сбрасывает ему спасательное средство, такое как самонадувной жилет, либо просто спасательный круг. Антон лічыць, што гэты праект будзе карысны не толькі ў курортных краінах, але і ў Беларусі, бо тут купальны сезон праходзіць не менш актыўна. Па статыстыцы ў год на вадаёмах краіны гіне 1500 чалавек, а гэта інавацыя дапаможа пазбегнуць смяротных вынікаў. Стартапам студэнта актыўна зацікавіліся на бізнес-форуме. Антон Любахінец прэзентаваў на бізнес-форуме і новы праект «Інфініці». Яго мэта – дапамога ў арыентаванні інвалідаў па зроку. Зноў асноўны элемент – бранзалет, але ўжо з іншымі функцыямі. З такой інавацыяй людзям са слабым зрокам будзе лёгка разабрацца, лічыць студэнт. Задзейнічаць прыйдзецца ўсяго толькі 2 кнопкі. Сабекошт такога бранзалета на сённяшні дзень $30. Але калі ідэя увасобіцца ў жыццё, цана ўзрасце мінімум до $100. Але за такія грошы у Антона ўжо сёння гатовы купіць інавацыю. Я проводил опрос, да, среди людей с ослабленным зрением, и 65% людей опрошенных готовы вообще хоть сейчас купить устройство за такие деньги. Так что во всем мире 77 миллионов людей вообще не имеющих зрения, и получается 40 миллионов – это потенциальные клиенты, которые могли бы купить это устройство. Гэтай ідэяй ужо зацікавіліся ў Сколково і прапанавалі Антону супрацоўніцтва. А вось Вольга Пупыкіна з Белаазёрска яшчэ не дачакалася прапанову ўвасобіць у жыццё свой праект па ўласнай вытворчасці вырошчвання вешанак, выкарыстоўваючы цёплую ваду канала Бярозаўская ГРЭС. Але яе ідэя на бізнес-форуме таксама была заўважана. Дело в том, чтобы выращивать грибы, обязательно нужно тепло и очень повышенная влажность до 90%. Так вот, данная вода, которая, скажем так, имеется у нас в местности, обеспечит эти условия. То есть мы сможем повысить конкурентоспособность за счет низких затрат на производство данной продукции. Магчыма, удзел таленавітай моладзі Брэшчыны ў бізнес-форуме дапаможа ім пераўтварыць ідэі ў жыццё, і ў хуткім часе мы ўбачым іх прапановы ў масавай вытворчасці. Міраслава Манькоўская, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».